Добрый дзень, вітаю ўсіх. Сёння апошні даклад прафесора Ядвігі Казоўскай-Доды. Лекцыя «Моўны вобраз свету беларусаў». Зразумела, на усе матэрыялы, у тым ліку прэзентацыя, будуць даступныя для студэнтаў. А цяпер ужо... яшчэ можа адна інфармацыя. Будзе магчыма задаць пытанне, але мы сёння павінны закончыць крыху раней, бо о 13 будзе абарона кандыдацкай дысертацыі Ані Сівірскай, і спадарня прафесор рэцэнзавала гэтую працу, так што мы павінны там таксама быць і не спазніцца. Дзякую вялікі за разуменне і, калі ласка, спадарня прафесор, вам слова. Вялікі дзякуй. Я спрабую зараз урухоміць прэзентацыю. Бачна прэзентацыя? Так. Тэма прэзентацыі датычыць маіх апошніх даследаванняў, якія канцэнтраваліся вакол моўнай карціны свету, беларускай менавіта моўнай карціны свету. І я пачала з паняцця «дом». Зараз працягваю працу над талерантнасцю, над здароўем. Таксама праводзіла анкеты, пыталася таксама пра сям'ю, таму працягваю гэтыя даследаванні далей. Але пунктам такога адліку, канешне, для мяне было паняцце «дом». Прычым на гэтую тэму у мяне ў 2015 годзе выйшла манаграфія, якую вы тут і бачыце. Перайду адразу да слоўніка стэрэатыпаў і сімвалаў, народных стэрэатыпаў і сімвалаў люблінскай этналінгвістычнай школы, паколькі гэта вельмі важнае выданне, якое першы спробны сшытак быў апублікаваны ў 1980 годзе, але наступныя часткі пачалі публікавацца ў 96-м. Выйшла першая частка першага тому. У 2019 годзе вы бачыце вось расліны. Гэта чацвёрты сшытак, ці чацвёртая частка другога тому, можна так сказаць. Што трэба было б тут удакладніць, што гэты слоўнік выдаецца тэматычнымі менавіта часткамі. Першая частка – гэта космас, потым расліны, трэцяя плануецца жывёлы, потым чацвёртая чалавек, грамадства, рэлігія, дэманалогія і апошняя сёмая час, прастора, меры, колеры. Так, такі план быў не выпадковы. Вось менавіта за ўзор узята біблійнае стварэнне свету, і тут мы маем вось гэтыя такі менавіта парадак. Канешне, гэта не адзіныя публікацыі Люблінскага этналінгвістычнага асяродка, паколькі мы зараз займаемся назвамі каштоўнасцяў, аксіялагічных паняццяў, то, канешне, такія працы таксама праводзіліся. Адной з першых прац на гэтую тэму гэта быў том паняцця айчыны,
у сучасных еўрапейскіх мовах кніга пад рэдакцыяй прафесара Бартмінскага выдадзеная ў 1993 годзе. Пасля гэтага выдання былі іншыя. Мова каштоўнасці палітыка, выдадзеная ў 2006 годзе, вельмі тоўстае выданне, вельмі шмат, там 100 паняццяў разглядаецца. Разглядаўся такі падыход, наколькі ён будзе добры. Так, як бачым, вось гэтыя даследаванні, аксіялагічныя даследаванні, яны вельмі шмат правяраліся ў розных падыходах, і такім чынам вось гэты падыход, які зараз мы выкарыстоўваем, ён выпрацоўваўся. Далей былі выданні у гэтак званай чырвонай серыі УМЦС, Люблінскага універсітэта, «Язык в крęgu wartości», одно з такіх выданняў. Затым мы перайшлі да такіх вось 5 паняткаў, якія запланавана было разгледзець ва ўсіх славянскіх мовах. Ну і таксама, калі атрымаецца у мовах суседзяў, не толькі славян. Даследаванне, якое, дарэчы, гэта быў праект, які фінансаваўся дзякуючы сродкам не толькі польскім, але і у пэўнай ступені еўрапейскім. Гэта праект, які скарочана атрымаў назву Еўраёз, языковы образ świata в языках еўрапейскіх, моўна-культурная карціна свету славян у параўнаўчым аспекце. Працы пачаліся, можна сказаць, заініцыяваныя былі ў 2008 годзе, а закончыліся ў 2015 годзе над гэтымі 5 паняццямі. У чырвонай серыі далей выдаваліся томы, у якіх публікаваліся вось гэтыя матэрыялы розных канферэнцый, у якіх было даволі шмат, больш 10 канферэнцый было праведзена ў рамках Еўраёсу. І тут маем першыя з 3 томов «Wartości w językowo-kulturowym obrazie świata Słowian i ich sąsiadów». Зараз wyszła u 2019 годзе апошняя 38 серыя, чырвоная серыя, але 6 том менавіта каштоўнасці умоўна-культурнай карціне свету славян і іх суседзяў. І, як я сказала, у 2015 годзе былі падрыхтаваныя вось гэтыя матэрыялы да 5 выбраных паняццяў Дому Еўропы, працы, гонару і вольнасці, і канферэнцыя, 11-я канферэнцыя, праведзеная ў Варшаве, была такім падвядзеннем вынікаў гэтых прац. Як канкрэтны, такі намацальны вынік прац, вось 5 томов выдадзеных ужо. Дарэчы, гэтыя тамы не толькі выдадзеныя, так як тут маецца аксіялагічны лексікон славян і іх суседзяў. Па-польску маем таксама англамоўную версію, даволі, скажам так, у скарочаным выглядзе. Таму справа не толькі тут у Польшчы яна развіваецца, але таксама стараемся гэты такі падыход папулярызаваць па-за межамі Польшчы. Што тут хацелася б яшчэ дадаць да таго, што гаспадарства, шаноўнае, бачыце, я ў 2017 годзе пастаралася
падсумаваць вось гэтыя разважанні на тэму беларускай моўнай карціны свету ў рамах Еўраёсу і падрыхтавала артыкул, выдадзены у зборніку Біałorusі в дыскурсе навуковым под рэдакцыяй професора Калеты і апісала, што менавіта, хто займаўся і якім чынам мы вось тут гэтыя паняцці разглядалі. Не хапае там толькі інфармацыі пра Еўропу, беларускую Еўропу, якой на той час яшчэ не быў, у сэнсе не быў падрыхтаваны артыкул на тэму Еўропы, але ў томе Еўропа, які выйшаў як апошні у часе, гэты артыкул падрыхтавала прафесор Ірына Лаппа, і артыкул такі ёсць. Што важна для нашага падыходу? Для рэканструкцыі асобных паняццяў мы аналізуем тры тыпы дадзеных. Сістэмныя – это лексіку, граматычныя формы, словаўтваральныя сродкі, сінтаксічныя канструкцыі, сінонімы, антонімы, фразеалагізмы і гэтак далей. Усё, што можам знайсці ў рознага тыпу слоўніках. Іх мы разглядаем як сістэмныя дадзеныя. Вынікі анкетавання – гэта другі тып дадзеных. Падрыхтоўваем, праводзім анкеты, і гэтых анкет павінна быць хаця б 100. Можна трошкі недзе, скажам, большую лічбу сабраць, але хаця б 100 такіх анкет павінна быць. Канешне, я разумею, што гэта не так вялікая лічба, якая паказала б розныя слаі насельніцтва. Мы праводзім анкеты ў канкрэтнай групе. Пра гэтую групу я вам скажу, як будзем разглядаць больш падрабязна гэты тып дадзеных. І трэці тып дадзеных – гэта тэксты. Тэксты розных жанраў, хаця б 300 кантэкстаў. Таксама больш падрабязна пра іх я вам скажу, як мы дойдзем да больш падрабязнага. Зараз разгляду. Яшчэ я прапусціла, здаецца, якія прынцыпы для нас істотныя. Мова – гэта не толькі інструмент камунікацыі, гэта таксама эфект досведу, канцэптуалізацыі, інтэрпрэтацыі свету. У мове, у граматыцы, лексіцы, у тэкстах, як элементах моўнай сістэмы замацавана карціна свету. Моўная карціна свету з'яўляецца кансалідацыйным фактарам паасобных супольнасцей, сямейных, лакальных, рэгіянальных, нацыянальных і транснацыянальных. Гэта вырашальны фактар іх ідэнтычнасці. У аснове моўнай карціны свету ляжаць каштоўнасці, іерархіі, разуменне якіх у кожнай мове і культуры свае. Дарэчы, вось падыход Бартмінскага і ўсяго калектыву, які вакол яго канцэнтруецца, гэта разуменне, вось моўная карціна свету, яна заўсёды антрапалагічная, праз прызмат канкрэтнага чалавека і этнацэнтрычная, антропацэнтрычная і этнацэнтрычная. І апошняе, даследаванне моўных карцін свету, розных камунікацыйных супольнасцей дазваляе знайсці падобнае і рознае у канцэптуалізацыі свету, што мы, дарэчы, у выніку гэтых параўнальных даследаванняў і хочам зрабіць. Лексікаграфічны матэрыял, і тут на прыкладзе дом-хата будзем разглядаць. Паняццю дом у беларушчыне адпавядаюць дзве асноўныя лексемы, гэта дом і хата. Яны не маюць ідэнтычнага значэння. Лексема дом з'яўляецца словам стылістычна нейтральным, хата ж называе ў першую чаргу
традыцыйную вясковую пабудову з бярвення, часам бедную, але, канешне, не выключна. Вось гэтае значэнне, асабліва значэнне хаты, яно у часе змяняецца, трэба сказаць, будзе пра гэта гаворка трошкі пазней таксама. Слова «дом» знаходзіцца, дарэчы, як і хата ў рэйтынгу сучаснай беларускай лексікі, знаходзіцца даволі высока, частотнасць, канешне, таксама розныя тэксты, стылістычна афарбаваныя тэксты інакш прадстаўляюць іншую частотнасць, але так, калі ўзяць у цэлым, то дом знаходзіцца на 128 месцы, а хата займае 101 пазіцыю паводле слоўніка Мажэйкі. Пачынаем наш разгляд сістэмных дадзеных мы з тлумачальных слоўнікаў звычайна. Трэба таксама звярнуць тут увагу на тое, што колькасць тлумачальных слоўнікаў для беларускай мовы і колькасць, напрыклад, для польскай мовы, яна, канешне, несупастаўляльная. Калі для польскай мовы маецца каля 20 слоўнікаў, прычым і вельмі вялікіх слоўнікаў, як дзесяцітомнікі, так, ці практычны слоўнік сучаснай польскай мовы, больш 50 тамоў, то ў беларускай мове самы вялікі слоўнік, гэта тлумачальны слоўнік беларускай мовы пад рэдакцыяй Крапівы, выдадзены, дарэчы, таксама звярніце ўвагу ў 77-84 годзе. Так, гэта час савецкай улады, калі беларуская мова вельмі русіфікавалася. Таксама звярніце ўвагу на саму дэфініцыю, на самое значэнне дому, дзе маем так. Я тут трошкі ўмяшалася ў гэтую дэфініцыю, дадала яшчэ розныя аспекты, скажем так, лакатыўны, так, ці грамадскі, ці нейкія значэнні, як тут абазначае бяспеку, але не заўсёды ёсць прыклады. Калі ёсць значэнне, яны не заўсёды ёсць. Гэтыя, яны як бы не заўсёды лагічна збудаваныя, гэтыя артыкулы слоўнікавыя. Часам падаецца толькі нейкі прыклад, але як бы не выводзіцца ягонае значэнне. Часам ёсць прыклады чужыя для беларускай мовы, так як дом Раманавых. Чаму б не умясціць, напрыклад, дом Радзівілаў ці нешта такое, так? Таксама больш блізкая беларусам дынастыя ці сапегаў, ці іншы прыклад. І прычым гэтыя прыклады, яны будуць са слоўніка на слоўнік паўтарацца. Так што маем будынак для жылля, будынак для размяшчэння установы прадпрыемстваў, прытулак сховішча, жылое памяшканне разам з гаспадаркай, сям'я, людзі, якія жывуць у адным памяшканні, родныя мясціны, назва дзяржаўнай грамадскай установы, можна сказаць, што паўтараецца, так, 1Б у пэўным сэнсе тут, і дынастыя род. Добра. Наступны слоўнік, аднатомны слоўнік пад рэдакцыяй Судніка і Крыўка, 96 год. Бачым, што яны падобныя, толькі скарочаны вось гэты артыкул атрымаўся у аўтараў. Прыклады, дарэчы, таксама вельмі падобныя да папярэдніх. Хата. Маем прыклады з тлумачальнага слоўніка. Прычым трэба падкрэсліць, што калі дом гэта агульнаславянскае слова, то хата, яна мае абмежаваную тэрыторыю распаўсюджання, вядомая ва ўкраінскай, польскай і рускай мове. Ну і дэфініцыю я тут ужо яе чытаць не буду. Так?
Якія яшчэ дадзеныя? Канешне, слоўнікаў таксама тут можна было б прывесці больш. Пазней з'явіўся слоўнік пад рэдакцыяй Капылова, але ён таксама асабліва не адрозніваецца. Можна было б узяць таксама звярнуцца трошкі да дыяхроніі, можна было б узяць слоўнік Насовіча, хоць я разглядала дадзеныя, можна так сказаць, за апошнія 25 гадоў. На іх як бы сканцэнтравала сваю ўвагу. Мяне цікавіла больш менавіта сучасная беларуская мова, а такі падыход, як бы зварот да дыяхроніі, ён павялічвае, па-першае, самое даследаванне, пашырае і як бы выконвае трошкі яшчэ іншыя функцыі. Акрамя тлумачальных слоўнікаў разглядалася этымалогія, словаўтваральныя дэрываты, семантычныя дэрываты, вызначаліся катэгарыяльныя рысы, гіперонім, менавіта якім словам дэфінюем вось гэтае паняцце. Я выбрала як гіперонім жыллё і сям'ю. Так, гэта найбольш частотныя значэнні, высокачастотныя значэнні для гэтых двух слоў, і яны будуць як бы выступаць ва ўсім даследаванні. Вось гэтыя менавіта два гіперонімы, якія у некаторых тэкстах нават цяжка аддзяліць адзін ад другога, настолькі яны зрасліся. Так? Разглядаліся сінонімы, разглядаліся словазлучэнні рознага тыпу, фразеалагізмы, партанімы, гэта значыць словы як бы часткі памяшканняў, так, ці часткі, з чаго складаецца сям'я. Так? Гэта і гаспадар, і гаспадыня, і гэтак далей. Добра. На што тут яшчэ хацела б звярнуць увагу? Хацела б звярнуцца да розных прац Анны Вяжбіцкай, якая звяртала ўвагу на тое, што словы не маюць сталых значэнняў. Значэнні могуць адрознівацца ў залежнасці ад дыялектаў, сацыялектаў, а нават пакалення лектаў. Так, у розных пакаленнях гэтыя словы могуць таксама адрознівацца. Так як, напрыклад, хата. Калі яшчэ, скажам, у 70-е, 80-е гады хата гэта быў, у прынцыпе, гэта быў вясковы дом, так, вясковае збудаванне, жылое памяшканне, то або яго частка, так, то ўжо у пачатку 21-го стагоддзя гэта таксама можа быць і кватэра, гэта таксама можа быць памяшканне у горадзе, але гэта таксама можа быць, напрыклад, камера ў турме, хата. Такое значэнне выступіць у тэкставых дадзеных. Паступова змяняецца не само значэнне, а яго распаўсюджанне. Адно значэнне трошкі звужаецца, выкарыстоўваецца абмежавана, а іншае паступова пашыраецца. Але абодвыя гэтыя значэнні выразна акрэслены. На што яшчэ Вяжбіцкая звяртала ўвагу, што дэфініцыя павінна прадстаўляць праўду на тэму значэння слова. Яна можа быць некамплектнай, але павінна быць празрыстай, павінна несці істотную інфармацыю, карысную для разумення значэння. Добра, семантычная дэфініцыя не павінна змяшчаць энцыклапедычнай, тэхнічнай, навуковай інфармацыі. Мова дэфініцыі павінна быць па магчымасці простая і зразумелая для ўсіх. Як я ўжо звяртала ўвагу, азначэнні, артыкулы, вось гэтыя слоўнікавыя, якія мы бачым у беларускіх тлумачальных слоўніках, яны не заўсёды вось так лагічна збудаваныя. Яны, канешне, тут у выпадку дому вось гэтай тэхнічнай навуковай інфармацыі менш, але ёсць іншыя
паняткі, дзе вось гэтай тэхнічнай, навуковай, энцыклапедычнай інфармацыі вельмі шмат. У той час, калі звычайны чалавек менш патрабуе такой інфармацыі, калі яму патрэбныя тэхнічныя ці энцыклапедычныя веды, ён звяртаецца да адпаведнай літаратуры, калі бярэ слоўнік у рукі, ён хоча ведаць, што гэта такое, што гэта такое звычайнымі словамі. І зараз тое, што я, да якіх высноў я дайшла, аналізуючы сістэмныя дадзеныя. Я шукала простых элементарных слоў, каб вось гэтае значэнне дому ў беларускай мове сфармуляваць. Не тое, што дом нагадвае, бо гэта будзе такі, які падобны да дому, а тое, што домам з'яўляецца, што вось гэты ёсць домам. Дом, як вынікае з аналізу, гэта памяшканне для людзей, каб у ім жыць. Гэтае значэнне, на маю думку, з'яўляецца семантычным ядром паняцця дом. Першасным, безумоўна, ёсць будынак. Памяшканні, напрыклад, кватэры з'явіліся пазней. Кватэра – гэта від жылля, але ў сучаснай моўнай сітуацыі слова будынак не было б таксама дастатковым. Памяшканне можа мець дадатковы элемент, гэта гаспадарка. Гэты элемент таксама не з'яўляецца абавязковым, таму што ёсць памяшканні, якія гэтага элементу не маюць і таксама з'яўляюцца домам. Дом будуюць, пра дом клапоцяцца, прыбіраюць, упрыгожваюць. Гэта трывалае, сталае месца прабывання чалавека або людзей. Другім неабходным семантычным элементам паняцця дом з'яўляецца кампанент са значэннем жыць. Дамы, пабудаваныя ў іншых мэтах, нягледзячы на тое, што служаць для патрэб чалавека, у іх размяшчаюцца установы, прадпрыемствы, падобныя да дому, таксама як метанімічныя, напрыклад, картачны домік. Гэта нешта накшталт будынка. Іншы кампанент, без якога дэфініцыя паняцця дом не будзе поўнай, гэта чалавек, гэта людзі, гэта сям'я. Тыя, хто жыве ў доме. Для каго памяшканне пабудаванае? Гэта можа быць не адно пакаленне, гэта можа быць дынастыя, род. Дом мае свайго гаспадара, гаспадыню. Кожная сям'я жыве ў асобным памяшканні. Калі яны жывуць побач, яны з'яўляюцца суседзямі. Сусед не заўсёды станоўча адносіцца да суседа. Гэта вынікае з розных прыказак, прымавак, з фразеалагізмаў. Кожны чалавек павінен мець дом. Калі такое месца адсутнічае, то чалавек бяздомны, бесхатнік. Аднак гэта не значыць, што чалавек нідзе не жыве. Адсюль паняцце дом мае больш шырокае значэнне, чым чалавек, месца, жыць, сума вось гэтых трох элементаў. Не кожнае месца, дзе чалавек жыве, ён можа назваць домам. Дома чалавеку добра, таму што тут яго родныя, якія хочуць у адносінах да яго рабіць толькі добрае, станоўчае. Ніхто не абмяжоўвае яго паводзін, а чалавек можа рабіць тое, што любіць, на што мае жаданне. Не тое, што іншыя кажуць, там нічога чалавеку не пагражае, гэта ягонае сховішча. І далейшы працяг. Шмат ацэначных, аксіялагічных характарыстык дому як месца, дзе добра замацавана ў беларускіх фразеалагічных адзінках і словазлучэннях з зазначэннем дамашні, хатні. Хоць у лексікаграфічных дэфініцыях яны адсутнічаюць. Прыватная, асабістая прастора, адсюль пэўнасць і свабода паводзін дамашніх. Тут дапамагаюць згода і сардэчнасць паміж жыхарамі. Тут проста, па-свойску. Адсюль выходзяць, выязджаюць, каб зноў сюды вярнуцца, вяртаючыся, адчуваюць радасць. Жыхары адчуваюць задавальненне і шчасце, ім тут добра. Эмацыянальна звязаны чалавек можа быць не толькі з домам, дзе жыве, але і з мясцінамі, дзе дом знаходзіцца. Параўнай мясціны ці край, дзе нарадзіўся і вырас. І тут вось гэты дом як метафара. Усе папярэднія значэнні ці кампаненты значэння адносяцца і да дому, і да хаты. Радзіма як хата таксама ў матэрыяле засведчана, але ў тэкставых дадзеных. Сістэмныя дадзеныя гэтага значэння не фіксуюць. Гэтая метафара, аднак, не з'яўляецца абавязковым кампанентам дэфініцыі паняцця дом. Яна называе тое, што таксама як дом беларусу блізкае, дзе ўсё па-свойску, дзе яму таксама добра. І заканчэнне.
Хата як памяшканне ў сялянскай хаце разам з зменамі ў побыце страціла сваё значэнне. Неяснае ўзнікненне значэння хаты як падлогі, які выступае ў пяцітомным слоўніку, якое выступае ў пяцітомным слоўніку. З прыкладаў вынікае, што гаворка ідзе ўвогуле пра жывое памяшканне. Птушынае гнездо ці дупло або нара некаторых жывёл, якія называюцца хатай, хаткай. І гнездо, як вобраз дому, хаты чалавека, маюць станоўчую афарбоўку. Негатыўна затое ацэньваюць дом назвы свінарнік, свінушнік, хлеў, буда, клетка, інакш памяшканне для жывёл. Дэфініцыя дому на падставе сістэмных дадзеных сучаснай беларускай мовы гэта памяшканне для людзей, каб жыць і добра сябе адчуваць. Гэтая дэфініцыя складаецца з мінімальнай колькасці элементаў, рэдукаваць, спрашчаць яе нельга, паколькі яна не будзе адлюстроўваць усяго паняцця. Адначасова яна пазбаўлена лішняй інфармацыі і зразумелая звычайнаму носьбіту беларускай мовы. Я ж буду імкнуцца стварыць максімальна поўную дэфініцыю паняцця дом. Менавіта когнітыўная дэфініцыя ў разуменні люблінскай этналінгвістычнай школы гэта максімальна поўная дэфініцыя. Так? Гэта не толькі вось гэтыя мінімальныя элементы, якія нам дастатковыя, каб зразумець, што такое вось гэтае паняцце, але і таксама усе іншыя, нават перыферыйныя значэнні. І мы пераходзім да анкетавання. Безумоўна, тое, што было распрацавана ў 2006 годзе для вось гэтых 100 паняццяў, пра якія я ўзгадвала ў сувязі з выданнем зборніка «Język wartości polityka», гэта выпрацаваная вось тады метадалогія, дзе вырашана ўключыць у даследаванні каштоўнасцей, вырашана ўключыць таксама анкеты. Не заўсёды гэта сустракаецца з зразуменнем даследчыкаў, ёсць і таксама дыскусійныя такія вось выказванні. Але мы ўсё ж такі стаім на пазіцыі, што анкеты дапамагаюць нам пацвердзіць пэўныя нашыя разважанні. Выкарыстоўваюцца тыя ж самыя сімвалы і скарачэнні. І так, ВУ гэта будзе колькасць усіх выказванняў у пісьмовых адказах рэспандэнтаў на канкрэтнае пытанне. N гэта колькасць рэспандэнтаў, D гэта выказванні, якія згрупаваны паводле значэння ў больш агульныя катэгорыі, так званыя дэскрыптары. D1 гэта найчасцей выступае вось гэты менавіта дэскрыптар. І D2 гэта колькасць паўтарэнняў другога чарговага найбольш папулярнага выказвання. ВС гэта паказчык стэрэатыпізацыі, які ілюструе працэнтную долю частотнасці дзвюх найбольш папулярных рыс у суме ўсіх названых міні-тэкстаў. Я думаю, што на схемах, на вось гэтых графіках будзе гэта ўсё вельмі добра відаць і зразумела будзе. Такім чынам называюцца аспекты, гэта значыць дамінуючыя катэгорыі асобных дэскрыптараў. У дадзеным аналізе выступяць вось такія аспекты, якія тут прыведзеныя. Псіхалагічныя, псіхасацыяльныя спачатку, тыпу кахання, сяброўства, бытавы, жыццёвая сітуацыя, наяўнасць або адсутнасць маёмасці, фізічны, гэта фізічныя рысы прадметаў або рэчаў, біялагічны, напрыклад, жывёлы, ідэалагічны, адносіны да краіны, культурны, мова, традыцыі, лакатыўны, месцазнаходжанне, псіхічны, эмоцыі, пачуцці, рэлігійны, хрысціянскія каштоўнасці, сацыяльны, адносіны да іншых людзей. І, канешне, вось такі аднолькавы падыход выкарыстаны ў адносінах да розных славянскіх моў, дазволіў нам пазней параўнаць вось вынікі нашых даследаванняў.
Пытанне, я уже сказала, что павінна быць апытаных хаця б 100 чалавек. Групу, якую мы даследуем, гэта група студэнтаў. І чаму менавіта гэта група? Па-першае, таму што нам, як даследчыкам, якія працуюць часцей за ўсё ва ўніверсітэтах, лепш найбольш даступная гэта група. Або нам, або нашим калегам, якія нам дапамагаюць часам. Мне таксама тут дапамагалі выкладчыкі беларускіх устаноў. Па-другое, гэта група яшчэ, бы сказаць, не сапсаваная, так? Вышэйшая адукацыя, гэта група пасля школы. Часцей за ўсё мы бяром першыя курсы ВНУ. І гэта група, якая паходзіць з розных месцаў. Гэта не толькі жыхары вось гэтага горада, а таксама і з наваколля. І таксама з наваколля гэта нам дапамагае пэўную, скажем так, тэрыторыю таксама разгледзець. Безумоўна, гэта мала, 100 гэта мала, але пэўную карціну гэта нам дае. Гэта нам дае пэўную карціну. Пытанне, якое прапаноўваў прафесор Бартмінскі, гэта было, што з'яўляецца сутнасцю сапраўднага ікса. Сутнасцю менавіта мы стараемся дайсці да вось гэтай, да ядра, семантычнага ядра гэтага паняцця, а сапраўднага гэта ідэалагічнае паняцце. Гэта тое, пра што кожны марыць, так? Пра які дом мы марым, ці пра якую Еўропу мы марым, якая праца павінна быць, сапраўдна працаваць, што гэта значыць, так? Вось менавіта такое пытанне сфармулявана было прафесарам Бартмінскім, я за тое. Трошкі яго змяніла. Дарэчы сказаць, я задала не адно пытанне, а 4. Калі хто зацікавіцца, якія гэта былі пытанні, то да прэзентацыі будзе далучаны артыкул на польскай мове, можна таксама звярнуцца да кніжкі, і там гэты падрабязны разгляд вы знойдзеце. Маё пытанне было, без чаго дом не будзе сапраўдным домам. Мне здавалася, што вось так яго трошкі перафармуляваць гэта пытанне, што яно таксама дае падобныя вынікі, толькі гэтыя вынікі знаходзяцца ў прэсупазіцыі, так, яны падразумеваюцца. Што маецца на ўвазе? Напрыклад, калі дом не можа быць сапраўдным без сям'і, то абазначае, што ў сапраўдным доме павінна быць сям'я, так? І гэтак далей. Удзел узялі ў апытанні 130 чалавек. Вось гэтых выказванняў, усіх выказванняў розных было 306. Дэскрыптар вось 41 больш агульных значэнняў. І вось коэфіцыент стэрэатыпізацыі, рыса, якая часцей за ўсё выступала ў анкетах, яна вось 38%, гэта даволі высокі процент, коэфіцыент стэрэатыпізацыі. І так, на першым месцы сям'я і яе члены. Гэта вот гэты грамадскі аспект. Ён заняў, канешне, найбольш высокую пазіцыю. Далей знаходзяцца такія рысы, як у доме валадарыць любоў, узаемазразуменне родных, цябе прымаюць такім, які ты ёсць. Я тут гэтыя вось два аб'яднала, часам іх можна падзяліць, канешне. Фізічная цеплыня і цеплыня адносін. Тут таксама можна было б, у прынцыпе, падзяліць гэтыя два, але некаторыя я проста аб'яднала, каб пабачыць, ці цеплыня і фізічная, і цеплыня вось гэтых адносін, яна
як яна выступае ў розных адказах, у розных анкетах. Узаемная павага на наступным месцы, утульнае месца, дабрыня людзей, дабро ў адносінах, спакой, мір, падтрымка. Тут нас заўсёды чакаюць, дае пачуццё радасці, давер, сямейныя рэліквіі, усталяванне, будынак яго часткі, свойскія жывёлы, сямейнае шчасце, ўзаемадапамога, шчырасць. Гэта усе такія агульныя, скажем, рысы, якія так у падліках далі больш, чым 1%. Я ўжо тыя адзінкавыя не прыводзіла. І зараз паглядзіце, калі ласка, на рысы сапраўднага беларускага дому, які маюць самы высокі адсотак стэрэатыпізацыі. Гэта дом як сям'я і яе члены, і гэта месца, дзе валадарыць любоў. Вось гэтыя менавіта рысы выступілі як найбольш частыя у даследаванні. І паглядзіце, калі ласка, у аспектах псіхасацыяльны, сацыяльны, псіхічны, тут бытавы, геаграфічны, не геаграфічны, толькі і фізічны. Так, зараз я, дарэчы, мы перайдзем да высноў, і тут будуць такія каментары. Рэспандэнты ў адказах на пытанне пра сапраўдны дом выкарысталі звыш 300 слоў і словазлучэнняў. Пры разглядзе значэнняў, выказванняў і аспектавай катэгарызацыі звяртае на сябе ўвагу перавага псіхасацыяльнага аспекту. Грамадскі аспект атрымаў менш, але таксама гэта даволі высокая лічба, 30%. На трэцім месцы знаходзяцца два аспекты, важныя для анкетаваных, гэта псіхічны і бытавы. Фізічны, біялагічны, з акцэнтам на хатніх жывёл, якія жывуць з чалавекам. Дарэчы, сабака не выступіла ані разу, некалькі разоў выступае кот. І рэлігійны таксама вельмі мінімальна. Бачым, што гэта рэлігійны, вось гэты адказ, гэтая сувязь з Богам выступіла менавіта ў анкеце, запоўненай у гародні. Я не ўзгадала, што я праводзіла анкетаванне праводзілася у Мінску, у гародні, у Брэсце і у Гомелі. 4 месцах. Мне здавалася, што гэта можа паказаць пэўную розніцу паміж, скажем, усходняй Беларусю і заходняй Беларусю. Адзінае, можна сказаць, што тут выступіла такім адрозненнем, то вось гэтая адзінкавая, можна сказаць, рыса, гэта сувязь з Богам, так, у анкеце, запоўненай у гародні. У прынцыпе, такіх розніцаў няма паміж, прынамсі, у гэтым, у паняцці дом, паміж заходняй часткай і ўсходняй часткай Беларусі. У адказах на гэтае пытанне увогуле трацяць значэнне культурны і ідэалагічны аспект. У прынцыпе, гэтыя значэнні не выступаюць. Яны выступілі у некаторых іншых пытаннях, якія звязаныя былі з каштоўнасцямі, так, але у пытанні пра сапраўдны дом няма адказаў пра мову і няма адказаў пра айчыну. Ніводны з рэспандэнтаў не напісаў, што дом не будзе сапраўдным у чужой краіне або без уласных культурных традыцый беларускай мовы. Гэты факт не дадае аптымізму ў дзяржаве, дзе нацыянальная мова і ўласная культура асноўнага этнасу знаходзяцца пад пагрозай. Дадзены вынік пацвярджае сфармуляваны 20 гадоў таму тэзіс аб слабой нацыянальнай свядомасці беларусаў, сведчыць пра адсутнасць патрэбы актыўнага ўжывання нацыянальнай мовы не толькі ва ўласнай незалежнай дзяржаве, але і ў сваім уласным жытле, а таксама пра моцную сувязь за сваім кутком, домам, які абазначае, перш за ўсё, малую айчыну
а не айчыну, так, краіну. Артыкул, з якім я параўноўвала свае дадзеныя, гэта артыкул Святланы Прохаравай пра айчыну, так, пра айчыну ў беларускай моўнай карціне свету. Сапраўдны дом характарызуецца любоўю, зразуменнем, пашанам і падобнымі псіхасацыяльнымі рысамі. Рэспандэнты уяўляюць дом як супольнасць людзей, у сувязі з тым дом мае грамадскія рысы. Гэта сям'я, гэта блізкія, псіхічныя рысы, радасць, шчасце, а таксама бытавыя, цяпло, утульнасць. Нашмат далей ад семантычнага ядра знаходзяцца фізічныя рысы. Будынак, абсталяванне, дарагія сэрцу сувеніры, яны маюць непарыўную сувязь з псіхічнымі, эмацыянальнымі рысамі, але яны выступілі вельмі абмежавана. Усе пералічаныя характарыстыкі ацэньваюць дом адназначна станоўча. Сімвалічна, што ў адказах маладых асоб мінімальнай колькасцю выражана патрэба выконваць абавязкі ў адносінах да дому і іншых членаў сям'і. У вобразе дома пераважае бязмежная любоў да яго і ягоных жыхароў, сум па ім, калі чалавек знаходзіцца далёка, а таксама шматлікія спадзяванні, каханне, сум, жаданне вярнуцца. Тут адчуваю сябе добра з аднаго боку, а таксама клопат, выхаванне, дапамога прымаюць такім, якія мы ёсць. Там заўсёды выбачаюць, заўсёды чакаюць, цікавяцца намі з іншага. Такое бачанне, як можна меркаваць, вынікае з узросту і статусу анкетаваных, якія хоць ужо дарослыя, але яшчэ залежныя ў фінансавым плане ад сваіх бацькоў. Яшчэ не з'яўляюцца гаспадарамі, юрыдычнымі менавіта гаспадарамі дома. Грамадскі аспект семантычна звязаны з псіхасацыяльным і псіхічным. Добра. І зараз перайдзем такім чынам да тэкстаў трэцяга тыпу дадзеных. Згодна з пастулатамі Еўраёз выбіраюцца публіцыстычныя тэксты з перыядычных выданняў, якія маюць розны ідэалагічны напрамак. Гэта аж каля 200 кантэкстаў. І бяруцца пад увагу таксама тэксты іншых жанраў, папулярна-навуковыя, фрагменты мастацкіх твораў, фрагменты сачыненняў школьных ці падручнікаў. Тут каля 100 кантэкстаў. У суме павінна быць 300 кантэкстаў. Розныя ідэалагічныя пазіцыі беларусаў адлюстроўваюць так званыя афіцыйныя выданні тыпу «Звязда», «Народная газета», «Рэгіянальная газета», «Рэспубліка», раённыя газеты, якія адлюстроўваюць кансерватыўныя погляды або накіраваны на абгрунтаванне і далейшае замацаванне пра аўтарытарных камунікацыйных практык і спецыфічных інтэрпрэтацый, каштоўнасна арыентаваных паняццяў, і так званыя апазіцыйныя, незалежныя, недзяржаўныя выданні, як «Народная воля», «Наша ніба», сайты «Радыё Свабода», тэлебачання «Белсад», ці сайты «Лабадзенка-бай», «Будзьма-бай», «Палітвязні-інфо» і так далей. Важным крытэрыем выбару характэрных рыс з'яўляецца іх паўтарэнне. Індывідуальныя меркаванні цікавыя ў тым сэнсе, што можна іх суаднесці з калектыўнымі поглядамі. Матэрыял, як я ўжо сказала, датычыць галоўным чынам апошніх 25 гадоў перыяду перабудовы і трансфармацыі. Гэта не азначае, што старэйшых тэкстаў няма ўвогуле. Яны ёсць, пераважна літаратурныя, але іх няшмат. Большасць тэкстаў паходзіць з перыядычных выданняў і мастацкай літаратуры апошніх 5 гадоў, проза, паэзія, эсэ. Асобна звернута ўвага на хрысціянскія сайты, на выказванні жанчын, хоць знайсці беларускамоўныя выданні ці сайты для жанчын вельмі праблематычна, менавіта на беларускай мове. І зараз я, канешне, з задавальненнем прадставіла б, як кожны з гэтых пунктаў выглядае ў тэкстах, але ў сувязі з тым, што часу ў нас няшмат, я тут толькі пастараюся паказаць асноўнае.
Семантыка паняцця дом у тэкстах. Па-першае, дом як жыллё. І тут разглядаюцца тыпы пабудоў, іх характар, супрацьпастаўленне гарадскі вясковы, дом як уласнасць, гэта прыватызаваная або службовая, напрыклад, кватэра, дом як або дом, так, гэта вось гэты, які атрымаў нехта у аграгарадку, у калхозе, ці гэта ўжо прыватызаваны дом. Дом як абмежаваная прастора для жылля чалавека, вось гэтыя межы таксама там разглядаюцца. Дом як аб'ект, які будуюць, гэта таксама істотнае дзеянне, паколькі скажем так, у гістарычным плане, калі ўзяць, то дамы беларусы звычайна будавалі, самі будавалі, гэта было вельмі важным такім здарэннем у жыцці мужчыны, які павінен быў будаваць вось дом. Так? Дом будуе гаспадар, мужчына. Будаваць сваімі рукамі з'яўляецца асаблівай вартасцю, і гэта, канешне, гістарычна больш падкрэслена, але таксама працягвае быць важным і сёння. Дом абжываюць. Вось даволі шмат тэкстаў, якія паказваюць, што трэба зрабіць, каб у гэтым доме добра сябе адчуваць. Так, недастаткова яго купіць або пабудаваць, яго яшчэ трэба абжыць. Так, дом прыбіраюць, так, каб там быў лад, каб была гармонія, трэба, каб усё было прыбрана. Наталяюць голад. Таксама вельмі шмат тэкстаў, якія паказваюць кухню, менавіта звязаную з домам. У доме можна так мыцца, можна розныя, вось, скажем так, звязаныя з гігіенай, розныя дзеянні таксама адбываюцца у доме ў пэўным сэнсе. Дом – гэта асабістая прастора, вольнасць паводзінаў, гэта таксама рыса, якая прадстаўлена тэкстамі розных жанраў. Менавіта, што дома я магу і апрануць на сябе тое, што хачу, і выглядаць магу так, як хачу, так, што вось гэтая прастора мне дае магчымасць быць сабой. І толькі я там ад сябе адчуваю добра, калі вось ёсць такая магчымасць. Дом як маёмасць. Гэтая рыса таксама выступае у тэкстах публіцыстычных, але і не толькі. Чарговая рыса, наступная рыса, гэта звязаная з грамадскім аспектам. Гэта дом як супольнасць, як сям'я. Гаспадар, гаспадыня, вельмі розныя функцыі, якія выконваюць гаспадар і гаспадыня. Дарэчы, беларускі дом працягвае заставацца такім патрыархальным месцам, патрыархальных адносінаў, дзе гаспадар сапраўды выконвае вельмі важную функцыю, а функцыя гаспадыні, яна зусім іншая. Яна зусім іншая, і вось такі пералом, скажем, ён яшчэ не адбыўся, дзе функція жанчыны, можна сказаць, набілітавала. Тут яшчэ яна працягвае заставацца на прыступку ніжэй, чым гаспадар. Гэта вельмі добра замацавана ў тэкстах. У доме нараджаюцца. Дарэчы, сказаць, калі параўнаць польскую рэчаіснасць і беларускую рэчаіснасць, то трэба падкрэсліць, што ў метрыках, у беларускіх метрыках да сёння упісваецца месца нараджэння дзіцяці, не месца роддома, дзе дзіця прыходзіць на свет, а месца пражывання бацькоў.
Гэта не заўсёды зразумела палякам, дзе гэтая сітуацыя выглядае інакш. Менавіта там, дзе дзіця прыйшло на свет, там вось гэтае месца і ўпісваецца у метрыку нараджэння. Таму нават змены, якія адбыліся ў грамадстве, тое, што людзі перасталі нараджацца ў сваіх дамах, так? Хоць гэта, канешне, ёсць такія тренды, што гэта змяняецца, і маладыя маці часам хочуць нарадзіць менавіта дома, то ўсё ж такі больш маці нараджаюць у бальніцы, у роддоме. Гэта як бы засталося настолькі замацавана ў ментальнасці беларусаў, што далей запісваецца ў метрыцы менавіта месцам пражывання бацькоў, а не рэальнае месца нараджэння. Бацькі, бацькоўскі дом, гэта таксама рыса, якая вельмі ярка выражана ў тэкстах. Гэта вось такое месца, да якога цягне чалавека, дзе менавіта ўсё самае такое прыемнае звязана з гэтым месцам. Дом уплывае на чалавека, выхоўвае, так, фарміруе яго характар, уплывае на яго выбары пазнейшыя. Дом з'яўляецца месцам сустрэчы з сябрамі, з роднымі, з нейкімі такімі, вось адбываюцца розныя з розных нагод, так, адбываюцца, скажем, застоллі. Прычым беларусы не вельмі часта выходзяць недзе адзначаць свае дні народзін ці іншыя мерапрыемствы па-за домам. Вельмі любяць гэта рабіць менавіта ў дамашніх умовах. Гасціннасць, якая, так, яна з'яўляецца рысай беларускага дому, беларускай супольнасці, але выступаюць таксама ў тэкстах звычайна публіцыстычных, пэўныя такія дыскусіі на гэтую тэму. Калі хтось зацікавіцца, можна зазірнуць у маю кніжку, дзе больш падрабязна прадстаўлена гэтая рыса, але выклікае пэўныя, скажем так, пэўны рэзананс гэтая рыса. Тут паміраюць, дарэчы сказаць, у беларускай рэальнасці часцей за ўсё вось труна з чалавекам, які памёр, размяшчаецца у хатніх умовах, так, дома. Прынамсі, там, дзе я ведаю, то няма такіх вось домов погребовых, про якія ведаюць палякі, з якімі прызвычаіліся ўжо, што яны ёсць. Гэта не з'яўляецца рысай беларускай рэальнасці. Прынамсі, калі яны недзе, магчыма, ужо і ёсць, то гэта вельмі абмежавана. Паміраюць менавіта, канешне, людзі паміраюць і па-за домам. Гэта не так, што паміраюць толькі дома. Але гэта як бы месца, дзе чалавек, дзе труна павінна быць устаноўлена, калі чалавек памёр. Дарэчы, людзям жадаюць, каб ён памёр у сябе дома. І тыя, хто адыходзяць у іншы свет па-за домам, як бы ёсць такое меркаванне, што яны менш шчаслівыя, так, ёсць такі падыход у беларусах. Дом для жанчыны асобна тут я разглядала дом для жанчыны, таму што таксама вельмі цікавая рыса. Адно гаспадыня, а другое ўвогуле для жанчыны.
калі для мужчыны свет з'яўляецца яго домам, то для жанчыны вось менавіта дом у разуменні, прынамсі тых тэкстаў, з якімі я мела дачынення, дом павінен быць яе светам. Так? Што, ну, гэта таксама паказвае месца як бы жанчыны у вось гэтым патрыархальным свеце, так? Што яна менавіта павінна займацца нейкімі такімі вось абавязкамі, звязанымі больш з домам, з сям'ёй, з дзецьмі, а ўсё іншае гэта як бы ўжо выходзіць па-за вось гэтае бачанне, за візію. Прынамсі, так вынікае з тэкста. Так вынікае з тэкста. Дом як род. Ну і яшчэ ёсць такая рыса, якая, скажем, даволі сучасная рыса, якая нядаўна з'явілася. Дом як я. Гэта тое, што калі я змяняю месца жыхарства, то вось гэты мой дом пераходзіць разам са мной на іншае месца. Мне ніхто не патрэбны, так? Нішто мне не патрэбна ў гэтым доме. Дастаткова, што буду я, і тут мой дом. Наступная рыса дом ёсць там, дзе добра. Трошки я ўжо пра яе ўзгадвала пры сістэмных дадзеных ці пры анкетаванні, таму, можа, тут абмяжуюся пакуль. Дом як радзіма выступае таксама дом як сусвет, дом як радзіма, нацыянальныя каштоўнасці, дом як спадчына і матэрыяльная, і духоўная. Дом як турма. Дом як турма тут, па-першае, выступілі такія тэксты, якія паказвалі дамашні арышт, так, палітвязняў. І вось гэтыя абмежаванні, з якімі яны сутыкаюцца, гэта адна праблема. Дом як турма таксама для асоб інвалідаў, якія не могуць з гэтага дому выйсці, таму што у ментальнасці беларусаў гэта людзі, якіх не павінны, як бы, не трэба іх выводзіць на па-за дом, так, па-за гэтую вось хатнюю прастору. Вельмі рэдка, дарэчы, у Беларусі можна сустрэць чалавека такога колясцы, скажем, на вуліцы. І тут дом таксама застаецца вось в пэўным сэнсе турмой, застаецца турмой. Дом і Бог. Гэтая тэма, ці гэтая рыса, яна таксама абмежавана выступае. Хоць, канешне, ёсць сайты, ёсць сайты рэлігійнага характару, якія паказваюць з аднаго боку, што домам Бога з'яўляецца святыня, так, што ўсе вернікі, якія прыходзяць да касцёла, гэта браты і сёстры. Вось такі вось вобраз. Але таксама якое месца Бога у доме чалавека. Гэта як бы яшчэ іншая характарыстыка, іншая рыса, якую можна было б разглядаць, але я баюся, што мы не паспеем проста ўсё, калі будзе больш дакладна. І так, высновы, канешне, высновы. Шкада, што не атрымліваецца, няма часу на тое, каб прадставіць вось гэтыя тэксты.
Дом – гэта месца для асабістых спраў, чыстае, звычайнае і прыгожае, у якім жыве душа беларуса, ягоныя думкі і разважанні, няўдачы і перамогі. Тут ён заўсёды з задавальненнем вяртаецца, гэта куточак беларуса, яго свет, яго гнездзечка, у ім беларус натуральны, такі, які ёсць на самой справе. Там хацеў бы адчуваць сябе цалкам бяспечна. Здаецца, для звычайнага беларуса па натуры стрыманага, спакойнага, памяркоўнага, якога не шкадавала гісторыя, дом і хата, як і беларуская мова з'яўляецца сімвалам. Беларусы, асабліва маладыя, не заўсёды атасабліваюцца з першай асобай дзяржавы, з кірункам палітычнага развіцця сваёй краіны, не заўсёды згаджаюцца з лёсам беларускай мовы, шукаюць ратунку ў нечым надзейным, бяспечным і трывалым. Менавіта ў іх крэпасці, каменных сценах. Нават у норцы, якая выступае у тэкстах, дзе жыве іх сям'я, асабліва ў бацькоўскім доме, у родным кутку, у матчынай бацькоўскай хаце. Калі няма вольнасці ў краіне, яна канцэнтруецца вакол той найбліжэйшай чалавеку прасторы. Паказваюць гэта тэксты пра домашні хатні арышт, які зусім не ўпісваецца ў прыватную прастору чалавека. Англійская прымаўка «Мой дом, моя крэпасць» некалі не пасавала да беларуса, але апошнім часам беларусы сталі адасобленымі і ізаляванымі. У пошуках лепшай долі і лепшых жыццёвых умоў, у пошуках годнага жыцця беларусы ў другой палове 20-го стагоддзя падаліся са сваіх неперспектыўных і перспектыўных вёсак са сваёй вясковай душою, каб парафразаваць Міхася Губернатарава, туды, дзе не было беларускай мовы, культуры, звычак, каб зноў і зноў вяртацца да бацькоўскай матчынай дзедавай хаты па глыток станоўчай энергіі, сілы і энтузіязму. Гэта, канешне, вельмі скарочана. Ну і спроба інтэгральнай такой когнітыўнай дэфініцыі дому, паколькі тут разглядаліся дасюль тры тыпы дадзеных, а зараз гэта спроба звязаць іх у адно. Гэта простая рэч, якая мае вялікую каштоўнасць. За Ежы Бартмінскім і Івонай Бялінскай-Гардзей для характарыстыкі паняцця дому беларускай мове я карыстаюся лагічна-разумовай мадэллю, якая з'яўляецца сумай наступных элементаў. Суб'ект, хто, здарэнне, што робіць, месца, дзе, да якой я дадала яшчэ адзін, на маю думку, істотны кампанент, менавіта спосаб мыслення. І так, здарэнне. Дом – гэта месца, у якім жывуць. Менавіта вось гэтае значэнне «жыць», яно вельмі тут, дарэчы, у беларускай мове, калі ў польскай маем «мешкаць», так, у сэнсе у беларускім «жыць», гэта і жыць, існаваць, і жыць, пражываць, так. Пражыванне, узаемадачыненне месца і суб'екта, гэта вось такая сувязь паміж месцам і тым, хто жыве. І гэта праяўляецца ў розных такіх элементах, напрыклад, у абжыванні месца, што робіцца для таго, каб вось гэтую сувязь паміж месцам і суб'ектам завязаць. Прыжыцца не абазначае прывыкнуць. Гэта цэлае доўгі працэс, доўгатэрміновае прабыванне. Прычым па ўласнаму жаданню, не нас нехта прымушвае, так? Асвоенае месца, у якім знаходзімся у сябе. Месца, выдзеленае з акружэння, безумоўна, ёсць сцены і гэтак далей, так? Важная градацыя месца жыхарства. Вышэй за ўсё знаходзіцца дом ці хата, так, асобны будынак. Памяшканне ў будынку – гэта такая несапраўдная, можна сказаць, хата. Калі кватэра разглядаецца як нешта недадомы, гэта не зусім сапраўдны дом. Таксама вось дача ці лецішча – гэта таксама такая намястка хаты, так, ці дом. Дамашняя прастора, ну, безумоўна, цэлая такая вязка сімвалаў, элементаў канструкцыі, дом і яго часткі, кампаненты інтэр'ера, як кут, напрыклад, так, і гэтак далей. Прастора вакол дома, якая таксама уключаецца
можна сказаць, у гэтую дамашнюю прастору. Функцыянальнасць дому. У ім розныя нашыя патрэбы мы выконваем, дае пачуццё бяспекі, хавае ад холаду, спёкі, гарантуе сон, адпачынак, дазваляе наталіць голад, забяспечвае асабістую гігіену. У беларускіх у вясковых дамах не заўсёды гэта магчыма. Сустрэчы з роднымі і сябрамі, святкаванне, грамадскія патрэбы адбываюцца, дае магчымасць займацца дзецьмі, дазваляе перадаць моладзі культурныя каштоўнасці, хоць не заўсёды беларусы бачыць мэтазгодным рабіць гэта менавіта дома. Можа быць месцам працы, асноўнай або дадатковай, месца любові, дапамогі, добразычлівасці, прыняцця асобы па доме, сумуем, сюды хочацца вярнуцца, тут нас чакаюць. Сям'я, канешне, таксама істотны элемент. Звычайна менавіта гэта сям'я, гэта вельмі добра відаць у тэкстах пра дамы састарэлых, дзе вось гэтая адзінота паказана, так? Гэты сум па сям'і, якой чалавек адарваны. І іншыя тэксты таксама паказваюць вось гэтую сітуацыю, наколькі сям'я істотная для дому. Калі дом перастае быць домам, дарэчы, я таксама задавала такое пытанне, трошкі іначай сфармуляванае, без чаго дом не будзе сапраўдным, не гэтае пытанне мела на ўвазе, але з чым дома не змагу згадзіцца ці пагадзіцца. І тут менавіта выступілі розныя адказы, якія паказвалі, калі вось менавіта дом перастане быць домам, такі вобраз антыдому атрымала я. Вось сваркі не павінна, так? Людзі павінны быць у згодзе. Здзекі, насілле і гэтак далей. Дом павінна быць бяспечным месцам. Незразуменне гэта месца, дзе людзі здольныя да разумення, за адсутнасцю павагі, інакш у доме павінна быць узаемапавага і гэтак далей. Вось гэта менавіта такая карціна антыдому. І дэфініцыйныя рысы, я тут стараюся ўжо скарачаць, гэта месца, дзе нехта, чалавек, напрыклад, сям'я жыве, патрэбна шмат часу і шмат намаганняў, каб зрабіць дом сваім, каб у ім прыжыцца. У доме людзі знаходзяцца ў сябе, сярод сваіх, звязаны паміж сабой члены сям'і эмацыянальнай сувяззю. Тут чалавек сапраўды можа быць вольны, аўтэнтычны. Гэта выдзеленае месца ў прасторы, можна тут зачыніцца, схавацца ад усяго, што нам не падыходзіць. Гэта месца, якое мае канкрэтныя элементы канструкцыі, але таксама гэтае месца служыць патрэбам чалавека. І якія патрэбы мы ўжо казалі пра гэтыя патрэбы. Ну і я разглядзела яшчэ таксама профілі паняцця дому ў сучаснай беларускай мове. Гэта эканамічны, гэта грамадскі, псіхасацыяльны, ідэалагічны, рэлігійны, профіль зняволенага, дзе дом разглядаецца як турма, і профіль вандроўніка і эмігранта. І можа які-небудзь адзін я спрабавала вам тут прадставіць, напрыклад, эканамічны профіль. Гэта матэрыяльная каштоўнасць, на якую сярэднестатыстычны беларус збірае грошы гадамі, бярэ крэдыты, пазычае ў сяброў, сваякоў, дом-будынак будуюць, купляюць, прадаюць, можа уключаць у сябе гаспадарчыя пабудовы. Гэта можа быць і будынак, у якім размяшчаюцца розныя ўстановы, аднак у першую чаргу дом-будынак гэта жыллё, дзе чалавек пражывае з блізкімі людзьмі. У паняцце дома ўваходзіць падворак, прысядзібны ўчастак, хоць трэба памятаць, што вось гэты памер зямлі для дома ў Беларусі не з'яўляецца прыватным толькі прыватнасцю дзяржавы.
і ўвогуле не сведчыць пра матэрыяльны ўзровень гаспадара. Гэта як адзін з профілей. Астатнія можна будзе паглядзець. На жаль, у нас час заканчваецца. Я, можа, перайду да падсумавання. Уладзімір Лобач сказаў, для сучаснага чалавека дом, кватэра з'яўляюцца свайго роду мёртвымі прыстасаваннямі для пражывання з той ці іншай ступенню бытавой камфортнасці. Гаспадар Лобач выдаў у 2006 годзе манаграфію пра прастору у беларускім на матэрыяле беларускага фальклору, у тым і разглядаў менавіта таксама дом. Акрамя таго, разглядаў таксама іншыя прыклады прасторы ў фальклоры. Мой матэрыял, здаецца, паказвае такія наіўныя веды пра дом, хату звычайнага чалавека. Можна было падказаць на розныя пытанні, што такое дом. Гэта жыллё, будынак, гэта сховішча, гэта сям'я, гэта гаспадарка, гэта радзіма. Турма таксама тут выступае, але гэта не дом. Дом, дамавіна, гэта ў значэнні труна. Гэта таксама не дом, але звярніце ўвагу на здымак, які тут я замясціла. Гэта нарубы або хаткі, яны называюцца інакш. Гэта тое, што можна знайсці на беларускіх палескіх могілках. Тут таксама ёсць значэнне семантыкі вось гэтага, дзе чалавек пахаваны, так, гэта ягонае жыллё ягонага цела пасля смерці. Акрамя таго, існуе другі дом, это блізкае чалавеку месца. Гэта можа быць праца, можа быць вучоба, напрыклад, школа, твой другі дом, так, ці іншая. Іншая мясцовасць, з якой чалавек звязаны. Хата, жыллё ўвогуле, вясковая, сялянская, будынак, сховішча, сям'я, гаспадарка, радзіма, таксама ў тэкстах турма, не хата, камера ў турме называецца хата, гэта таксама не хата, хатка ў значэнні месца вось гэтага гнездавання птушак ці жывёл, хатка, труна, таксама вось гэтая не хата, як крыжы на магіле, якія тут на здымку бачыце. Ці дом і хата супрацьпастаўляюцца. Адзіны прыклад, у якім я гэта пацвердзіла, гэта такі адзін з іх. Два прыклады, прабачце, два паверхі, гэта ўжо не хата, а дом. Ну і ў значэнні камера ў турме выступае толькі хата. У той час, як іншыя прыклады пацвярджаюць, што гэтыя паняцці яны параўнальныя. І радзіма выступае хата, і сям'я, і будынак, і гаспадарка. Так? На якія часткі можна падзяліць? Будынак на кватэры, пакоі, памяшканне на пакоі, сям'ю на члена, краіну на рэгіёны і так далей. Што дамы, хаты ўтвараюць? Будынкі для жылля, мясцовасці, сем'і, супольнасць, грамадства, труна, калі гэта значэнні труна, могілкі, як паселішча памерлых, зрэшты, выступае ў манаграфіі Лобача. Вось такое паселішча памерлых, так, на могілкі. Тут маем на здымку дамавіка, які, дарэчы, на здзіўленне выступае амаль ва ўсіх тыпах дадзеных. Я бачу, што ў нас засталося 10 хвілін, таму я, можа, пакіну вам пазнаёміцца з тым, на якія яшчэ пытанні мы можам адказаць, карыстаючыся матэрыялам, і перайду да апошняга слайду. Дзякуй вялікі.
Дякую велике. Шановне господарство, у нас, я думаю, максимум 4 хвилини. Так що, коли у кого-нибудь є питання, то, коли ласка, тепер є така можливість задати питання. Може, тоді я дозволю собі коротке питання, яке навіяно недавньою лекцією Івана Новіка ў беларускім калегіуме. Ён там казаў, што пры зборы фалькларыстычнай інфармацыі у залежнасці ад збіральнікаў атрымліваліся розныя дадзеныя. Напрыклад, калі збіралі праваслаўныя, групы праваслаўных, то часцей у прымаўках, казках выступалі элементы праваслаўнай культуры, калі каталікі інакш, калі бальшавікі яшчэ інакш. Ці пры апытанні студэнтаў не мог выступіць такі канфармізм, што студэнт адказваў на гэтую апытанку згодна са сваёй думкай, як збіральнікі, якія дадзеныя хочуць атрымаць збіральнікі. Як з гэтым змагацца? Добра, дзякую вялікае за пытанне. Пытанне, канешне, актуальнае для кожнага роду даследаванняў, дзе даследчык не зацікаўлены ў тым, каб нам гаварылі так, як мы гэтага хочам. Канешне, могуць такога роду эфекты быць у рознага тыпу даследаванняў. Я думаю, што яны датычаць і даследаванняў гаворак, і даследаванняў этнаграфіі, і таксама сучаснай беларускай мовы ці каштоўнасцяў. Мне здаецца, што 4 пытанні, якія, па-першае, адно было, што такое дом, так, якім агульным словам вы можаце яго назваць. Другое пытанне было, якія каштоўнасці звязаны з домам. Трэцяе, менавіта, без чаго сапраўдны дом не будзе сапраўдным, без чаго дом не будзе сапраўдным. І апошняе, з чым у доме ты не можаш пагадзіцца, я думаю, трошкі, нават калі б хацеў студэнт падыграць даследчыку, то гэта яго б зблытала. Дарэчы, я там разглядаю ў сваёй манаграфіі, разглядаю адказы на гэтыя 4 пытанні. Яны даюць розныя вынікі. Пытанні агульна пра дом адрозніваюцца ад пытання, без чаго дом не будзе сапраўдным домам. А увогуле змяняе карціну апошняе пытанне пра антыдом. Мне здаецца, што, канешне, заўсёды ёсць пагроза такога эфекту, але і яшчэ дадаткова хацела б сказаць, што пытанні былі на 2 мовах, на рускай і на беларускай. І таксама тут студэнт на свой погляд выбіраў мову. Таму мне здаецца, што яны больш-менш усё ж такі аб'ектыўныя. Дякую. Дякую. Апошняе кароткае пытанне. Я хацеў яшчэ, можа гэта не пытанне, але такі каментар, вось тое, што вы сказалі пра погреб, так, што вось цела пакойніка, яно знаходзіцца ў доме, так, гэта было яшчэ ў Польшчы, таксама памятаю, у канцы 90-х, так, калі мой дзядуля памёр, яго цела таксама ляжала ў турме ў хаце, так, і там людзі прыходзілі і маліліся, так, так што яшчэ 20 год назад таксама было ў Польшчы, так. Вось яшчэ так мне стала цікава, можна зрабіць цікавыя высновы на аснове гэтага, як людзі будуць паступаць, так? Гэта былі студэнты. Вось тут, што не адказвалі на пытанне, не атаясамлівалі дома з айчынай, так? Што вось гэта новы тренд паняцця дом як я. І яшчэ, што на першым месцы, калі вы казалі пра профіль паняцця дом, гэта быў эканамічны профіль, так? Так што можна зрабіць такую выснову, рызыкаваць, што гэта значыць, што будуць пераязджаць. Ці большасць студэнтаў хоча пераехаць. Цяжка
тут зважыць, ці эканамічны, ці грамадскі профіль ён большы. Хутчэй за ўсё, увогуле псіхасацыяльны, вось гэтая сувязь з тым, дзе мне так добра, прыемна, дзе ўсе пра мяне, як бы усе мной займаюцца і все мяне кахаюць, так? Здаецца, вось гэта вышэй, мне здаецца, гэтыя профілі, яны не заўсёды, як бы мовіць, не заўсёды месца, так? Я просто, скажем, не лічыла, колькі тэкстаў ці колькі фразеалагізмаў маюць менавіта вось гэты профіль. Так? Калі б гэта палічыць, магчыма, нейкі профіль скочыў бы трошкі вышэй, чым эканамічны. Ён, скажем так, лёсовы. Але так, канешне, і ў параўнанні з польскай рэчаіснасцю, з польскай моўнай карцінай свету ёсць такія моманты, якія вельмі адрозніваюцца ментальна, так? І той жа патрыархальны характар дому. І вось гэтае месца нараджэння, якое так замацавана, нават адміністрацыйна. І тое месца вось гэтага духа дому, дамавіка, які выступіў не толькі у тэкстах, не толькі ў сістэмных дадзеных, але і ў адміністрацыйных дакументах міліцыі. Напрыклад, такая акцыя за згоду ў доме, так, вось супраць агрэсіі, яна называецца «Дамавік». Пытанне, чаму яна так называецца? Вось яно ўсё ж такі моцнае ментальна, так? Дякую вялікі. На жаль, ми вже вимушені закінчити нашу зустрічу. Дякую вялікі, спадальна професор, за чергову цікаву лекцію. Нагадаю, що усі матеріали ви можете знайти на нашій сторонці. Спасилку на гэтыя матэрыялы у рубриці «Актуальнае». У траўні таксама у нас яшчэ будуць наступныя госці. А цяпер усім вялікі дзякуй і да сустрэч. Дякую вялікі. Калі будуць яшчэ якія дадатковыя пытанні, калі ласка, кіруйце на маю пошту. Пастараюся адказаць усім, хто дашле такія пытанні. Дякую вялікі. Дякую, до побачення.